Зоранейка сонца, выгляні ў аконца, пасвяці нам трошку, дам табе гарошку. Паўтары. Сонейка, сонца, выгляні ў аконца, пасвяці нам трошку, дам табе гарошку. Здорово. Добры зорны вечар усім. Ой, Ліначка, прывітанне. А вы што, сонейка ўвечары на неба вярнуць хочаце? Ды не, Эліначка, сонейка не вернеш, яно спаць пайшло. А гэта проста забаўлянка такая. Давай свае ручкі і паўтарай за намі. З Давай. задавальненнем. А што паўтараць? Зараз, зараз. Можна лічылку. Кацілася торба з высокага горба, Кацілася торба з высокага горба. А ў той торбе хлеб, пшаніца, з кім жадаеш ты і дзяліцца. А ў той торбе хлеб, пшаніца, з кім жадаеш ты дзяліцца. Я дык сёння жадаю дзяліцца з усімі. І я. А я гэта добра адчула. Дзякуй вам, сябры, што падзяліліся са мною. Чым? Я пакуль нічым не дзяліўся, толькі хацеў прапанаваць вам смачныя цукерачкі са сваёй схованкі. І я яшчэ толькі думаў падзяліцца з усімі новай гульнёй, пра якую даведаўся. Але ж мы трымалі адзін аднаго за лапкі, крыльцы, ручкі, калі лічылку казалі. Ну так, трымалі. І што? А значыць, падзяліліся ўжо цеплынёй сваіх далонек, сваім добрым настроем і энергіяй. Ці не так? Пэўна, так. На маёй планеце, калі ты хочаш выказаць асаблівую удзячнасць камусьці, вазьмі яго за руку. А у нас дарослыя, асабліва мужчыны, вітаюцца і паціскваюць руку адзін аднаму. Правільна, гэты жэст нібы гаворыць: я з вялікай павагай адношуся да цябе. А памятаеш, буслічак, як мы учора вечарам без дарослых ішлі, а на цябе дрыжыкі напалі? Ага, мне здавалася, што вялікае страшыдла з цёмнага кута на мяне глядзіць. Ой. А я табе сваю лапу даў, і дрыжыкі прайшлі. Так, прайшлі. Проста калі ты нечага баішся, а цябе за руку ці крыльца возьмуць, дык становіцца амаль не страшна. А ўсё чаму? Ну, ты нібы абарону адчуваеш. І таму, што праз руку дасылаюцца сігналы смеласці іншаму. Жыхары маёй планеты заўсёды так робяць. А, цяпер зразумела, чаму і на нашай планеце маленькае дзіця хоча трымаць матулю ці тату за руку. Так малеча становіцца больш смелым. І не баіцца, напрыклад, бубухнуцца, бо ведае, што рукі маці ці таты яго зловяць. Зловяць. А іншы раз на маёй планеце і казаць нічога не трэба. Дастаткова дакрануцца да рукі сябра, каб ён адчуў тваю падтрымку. І ў нас гэтак жа адбываецца. Лінка, а на тваёй планеце сябры сварацца? Ну, не без гэтага, бывае і такое. А што? А калі мірацца, дык таксама трымаюць адзін аднаго за рукі? А у вас ёсць такая звычка? Так, нашы дзеткі трымаюцца за рукі і гавораць. А давай пакажам. А давай. Мірыся, мірыся і болей не сварыся. О, Як цікава, абавязкова напішу пра гэтую вашу звычку ў сваім дзённіку. А яшчэ напішы, Ліна, пра маю мару. Гэта якую? Я мару пра час, калі людзі ўсёй нашай зямлі возьмуцца за рукі. Ой, класна было б. Тады б усе сталі сябраваць, бо за рукі ж трымаюцца толькі сябры. Цудоўная мара, Топачка. А давайце мы зробім букет з далонек. Я мігам. Ой, Які такі букет? Я першы раз чую. зараз мы табе ўсё раскажам. І пакажам. О, ось. Давайце пачнем. Кажыце, што рабіць. Спачатку, Эліна, адкажы, які колер у цябе любімы? Напэўна, блакітны, як неба. Значыць, бяры фламастер і блакітную паперу і абводзь сваю далоньку. Бяры. Так. А пасля мы абвядзем тваю лапу, Топа, і мае крыльца, так? Так, правільна. А вашы колеры якія самыя любімыя? Мой белы, Бо пух белы, і сам я беленькі. Тады для цябе белы ліст. А мой любимый колер. Давай здагадаюся. І я магу. Ну? Жоўты. Ух ты, а адкуль ведаеце? Таму што твой любімы ласунак — гэта мёд, а ён жа жоўтага колеру. Правильно. Таму мою лапку мы обведем на жоўтай паперы. А пакуль мы будзем незвычайныя кветкі рабіць, гледачы няхай мульцік паглядзяць. Добрая прапанова. Мультфильм, сябры. Так, о, вот так. Вось паглядзіце, які незвычайны букетик у нас атрымаўся. Мне вельмі падабаецца. Ой, и мне. Правярайце, што запісваю. Далонькавы букет. Абвесці далоні сваіх сяброў на паперы, выразаць і наклеіць на палачкі. Правильно? Правильно. Жыхары маёй планеты абавязкова ацэняць такія кветачкі-далонькі, бо дзе б ты ні знаходзіўся, твая далонь будзе заўсёды побач з далонямі сяброў. Гениальная задума. Гэта так. Ну а зараз час з гледачамі развітвацца і спаць адпраўляцца. Добрай ночы усім. І прыгожых зорных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі все, казкі все, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.